У Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры не трэба расказваць, што ў згаданым жанры ўжо выходзіў «Стамбул. Горад успамінаў» нобелеўскага лаўрэата Архана Памука, раман «Ідылія» Александра Чудакова, які атрымаў букер букераў, або аўтабіяграфічная аповесць «Лісце каштана» Владзіміра Караткевіча. Так вось у полацкай чытальнай зале прыйшло да мяне імя творцы, які бадай змяніў мае ранейшыя погляды на беларускую літаратуру. Піша Навум Гальпяровіч, але ў адрозненне ад вышэй згаданых аўтараў ён не стаў хаваць сваё аўтарскае «я» за псеўданімам. Гэта мой творчы метад. Напэўна, вот гэтая шчырасць, гэта няпроста, гэта нялёгка. І я таксама чакаю, што ад гэтай кніжкі не толькі будуць хвалебныя, скажам так сказаць, рэчы, але нехта, можа быць, пазнаючы сябе. Хаця вось герояў я, так сказаць, пастараўся зрабіць так, каб яны літаральна не былі, скажам так сказаць, вот тымі дакладна, хто ёсць, хаця кожны даведаецца і кожны скажа, хто гэта, але тут я не асмеліўся называць сапраўдныя імёны. І з некаторымі раздзеламі кнігі чытач ужо мог пазнаёміцца ў ранейшых публікацыях у часопісе «Маладосць». Яны ахопліваюць падзеі 6гадовага ўзросту аўтара да 1981 года, калі ён прыйшоў працаваць на Дзяржтэлерадыё. Прэзентацыя ў літаратурным музеі прайшла ў фармаце праекта «Магія слова», дыялогу пра кнігу і яе стваральніка. Закавырыстыя пытанні для Навума Гальпяровіча падрыхтавала загадчыца навукова-асветніцкага аддзела ўстановы Валянціна Кароткіна. Шмат гадоў працы якраз яго асабістай і на радыё, і на тэлебачанні адбываецца вось менавіта ў такім фармаце, калі Навум Яковлевич распытвае людзей. Сёння мы яму прапануем пабыць па адваротны бок мікрафона, скажам так, але што вельмі прыемна, з Навумом Гальпяровічам такога кшталту сустрэча ўжо другая. Ён быў адным з першых, хто яшчэ 2 гады таму, нават болей крыху, пагадзіўся вось у такім фармаце прэзентаваць сваё выданне. У музей гісторыі беларускай літаратуры ў гэты вечар завіталі родзічы Навума Яковлевіча, калегі-пісьменнікі, сярод якіх героі праграмы «Суразмоўцы» на тэлеканале «Беларусь-3», літаратуразнаўцы, як Аксана Бязлепкіна, якая выказала спадзяванне, што будзе працяг, і мы прачытаем не толькі полацкі, але і мінскі тэкст ад аўтара.